Загадкавая паслуга для даўняй фаварыткі Лукашэнкі. Расследавальнікі праекта бюро заўважылі новую цікавостку пра колішнюю сяброўку Лукашэнкі Дар'ю Шманай, якая цяпер робіць дыпламатычную кар'еру і працуе саветніцай дарадцай пры беларускім пасольстве ў Расіі. Журналісты звярнулі ўвагу на адзін дакумент. Шманай атрымала ліст аб нясплаце дробнага штрафа на маскоўскі адрас, які цалкам супадае з кватэрай уплывовага беларускага бізнэсоўца. Гаворка пра беларускага рыбнага караля Аляксандра Машэнскага. Менавіта яму належыць жыллё ў Маскве, куды прыйшоў ліст на імя Дар'і Шманай. Ці фаварытка Лукашэнкі пасялілася там па знаёмству, ці за гэтым стаіць нешта яшчэ, пакуль невядома. Бюро накіравала Машэнскаму афіцыйны запыт з просьбай пракаментаваць, на якіх падставах Дар'я Шманай пражывала ў яго кватэры. У сваю чаргу бізнэсовец праз свайго сакратара перадаў, што ён не каментуе плёткі, але ж блізкасць да беларускай улады ўжо нарабіла Машэнскаму праблем. У 2010 годзе ён быў даверанай асобай Лукашэнкі на выбарах. У 2020 годзе прысутнічаў на яго таемнай інаўгурацыі, а да ліпеня 2025 года ён уваходзіў у цэнтральную раду прэзідэнцкага спартыўнага клуба, які кантралюе Дмітрый Лукашенко. Праз гэта ўсё палякі нават прызнавалі беларускага мільянера персонай нон-грата, але ж пазней скасавалі сваё рашэнне па нечаканай прычыне, бо у Машэнскага раптам знайшлося грамадзянства Кіпра.